Доброго ранку, сябры. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння вельмі цудоўны дзень. І вельмі асаблівы. Сёння дзень летняга сонцастаяння. А ведаеце, што гэта значыць? Тое, што сёння самы доўгі дзень у годзе. І можна зрабіць яшчэ больш цікавага і карыснага. І набыць больш ведаў. І яшчэ больш часу правесці са сваімі сябрамі. Мы вось, напрыклад, пачалі дзень з йогі. Вы не думайце, мы не будзем станавіцца тымі йогамі, што ходзяць басанож па бітым шкле і глытаюць агонь. Мы проста вырашылі зрабіць ранішнюю размінку, як робяць яе сапраўдныя йогі. Дарэчы, гэта вельмі карысна для здароўя. І яшчэ такая размінка дорыць цудоўны настрой на ўвесь дзень. Мы павольна пацягнуліся, уздухнулі свежае паветра і загадалі жаданне. Скажам вам па сакрэце, што сёння трэба абавязкова загадаць жаданне, каб яно споўнілася. Нашы сябры-гледачы пра гэта не ведалі. Таму прапаную зараз усім разам загадаць сваё самае запаветнае жаданне. 3-4. Давайте подумаем про свои самые-самые заповедные. І паглядзім у бок сонейка. І ціха-ціха загадаем сваё жаданне. Сёння незвычайны дзень, і ўсё задуманае абавязкова споўніцца. Я такое жаданне загадала, такое! Здаўна ў гэты дзень загадвалі свае жаданні і верылі, што яны спраўдзяцца. Вось і праверым, ці працуюць народныя прыметы. А ў нас у добраранку таксама добрая традыцыя і вядзецца ўжо даволі даўно. І ўсе гледачы яе цудоўна ведаюць. Кожную раніцу мы глядзім цікавыя мультфільмы. Сябры, а хто з вас катаўся на коле агляду? Я тыдзень назад пракацілася. Так здорава! Толькі я крыху дрыжала ад страху. І я таксама. Але гэта так прыгожа паглядзець на горад з вышыні птушынага палёту. Цікава, а хто прыдумаў гэты атракцыён? Напэўна, гэты чалавек марыў лятаць як птушка. Ці быў вельмі цікаўным і хацеў бачыць больш, чым усе. А на самой справе гэта быў вельмі ганарлівы чалавек, які хацеў, каб усе здзіўляліся яго вынаходству. Вось ён і вырашыў прыдумаць нешта такое, чаго яшчэ свет не бачыў. Усё так і было. Прыкладна 130 гадоў таму самым вялікім дзівам у свеце лічылася Эйфелева вежа ў Парыжы. Я бачыла, гэта вельмі незвычайнае збудаванне. А Гейл Феррис з Амерыкі вельмі хацеў, каб менавіта яго імя ўзгадвалі, калі гаварылі пра які-небудзь суд архітэктуры. І ў яго з'явілася ідэя, як усіх здзівіць. Менавіта так. Ён прыдумаў вялізнае кола, на якім змяшчалася адразу 36 кабінак памерам з аўтобус. Ого! Уявіце сабе, у такой кабінцы адразу магло ўмясціцца 60 чалавек. Вось гэта атракцыён. Кола круцілася без перапынку, і з яго адкрываўся выгляд на ўвесь горад Чыкага. Ух, ажно зараз мне трошкі страшна ад такога вялізнага збудавання. Вышыня была знатная, кола агляду так спадабалася ўсім, што такія атракцыёны пачалі з'яўляцца ў розных гарадах і нават краінах. На самой справе мне больш падабаюцца не такія вялізныя колы. Мне больш падабаюцца тыя, што знаходзяцца ў нашай сталіцы. Сябры, спадзяемся, падчас канікул у вас будзе час, каб наведаць дзіцячы парк з гэтым атракцыёнам. А зараз мы прапануем усім цудоўна адпачыць і паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Сябры, як вы лічыце, якая любімая прылада дзяцей на дзіцячай пляцоўцы? Лічу, што гэта арэлі. І мне так здаецца, у нашым двары арэлі ніколі не пустуюць. Усе, і самыя маленькія, і больш дарослыя дзеці адразу накіроўваюцца да іх. Цікава, а ці заўсёды так было? Ці арэлі гэта сучаснае вынаходства? Арэлі адны з самых старадаўніх дзіцячых забаў. Яны існавалі амаль ва ўсіх народаў яшчэ ў старажытныя часы. Напэўна таму, што арэлі вельмі нагадваюць дзіцячую калыску. Усё правільна, толькі любілі гушкацца на арэлях і дарослыя. У старажытнай Індыі нават наладжвалі спаборніцтва сярод жанчын. Жанчыны гушкаліся на арэлях? Менавіта так. І не проста гушкаліся, а спрабавалі як мага вышэй узляцець на арэлях.
І выйгравала тая, у каго гэта атрымлівалася. Лічылася, што чым вышэй жанчына ўзляціць на арэлях, тым лепшы ўраджай будзе ў гэтай мясцовасці. Цікавае спаборніцтва. А я бачила карціны, на якіх нашы продкі гушкаюцца на вялізных арэлях пасярод плошчы. На ярмарках часцей за ўсё такія арэлі ладзілі. На іх магло ўмясціцца шмат народу, і дзяцей, і дарослых, і гушкаліся на гэтых арэлях і седзячы, і стоячы. І вышыня была знатная. А потым у адзін момант такія арэлі забаранілі спецыяльным указам. А гэта яшчэ чаму? Таму што многія арэлі былі небяспечнымі, людзі атрымлівалі траўмы і нават гінулі. Ой, не пужай, Лесік. Добра, што зараз у нас існуе столькі розных арэляў. І катацца на іх могуць дзеці любога ўзросту. Толькі трэба памятаць пра правілы бяспекі. Тады атракцыёны будуць прыносіць толькі задавальненне. Гэтыя правілы зусім простыя. Калі сеў на арэлі, моцна трымайся. Нават калі ты вельмі спартыўны і смелы, рукі не адпускай. І ні ў якім разе не стой побач з арэлямі, калі на іх нехта гушкаецца. Ні спераду, ні ззаду. І яшчэ лепш адразу дамовіцца з сябрамі гушкацца па чарзе і вызначыць дакладны час, колькі хвілін на гэта адводзіцца кожнаму. Мы ў дабрарадкаўскім двары так і робім. І вы гушкайцеся на здароўе. А зараз давайте запросім усіх яшчэ на адзін цікавы мультфільм. Пакуль мы глядзелі мульцік, мне патэлефанавала мая сяброўка Насця. Ой, я яе ведаю, цудоўная дзяўчынка. Яна пойдзе з намі гуляць у парк. Яна вельмі хоча, але ў яе ёсць адна праблема. Якая? Мы зможам ёй дапамагчы? Ну, Насця вельмі баіцца вышыні. І яна хвалюецца, што не адважыцца пайсці на атракцыёны. Настя, вышыні баяцца многія дзеці і нават дарослыя. І я таксама раней баяўся падыходзіць да атракцыёнаў. Няўжо, Лесік, ты ж такі смелы. Я перамог свой страх. А як, падзелішся? Я расказваў пра тое, што мяне хвалюе дарослым, сябрам, а яны дзяліліся сваімі ўражаннямі ад адчування вышыні. І што, гэта дапамагло? Яшчэ як! Кожны раз, калі я агучваў сваю праблему, мне станавілася лягчэй. Кожны раз мне было не так страшна. Настя, запомніла? А яшчэ вельмі дапамагае некаторы час паназіраць за тым, як катаюцца на страшным атракцыёне дзеці і паглядзець, з якім настроем яны выходзяць з яго. Звычайна усе задаволеныя, усхваляваныя і усміхаюцца. І з такім жа настроем і ты, Настя, будзеш пасля атракцыёна. Тым больш, што мы, твае сябры, заўсёды будзем побач. А яшчэ можна ўзяць аркуш паперы і намаляваць такую карціну. Страшны атракцыён. І ты, Настя, сядзіш на самым версе. Толькі не забудзьце намаляваць сябе са шчырай усмешкай. І намалюй, калі ласка, яшчэ і нас побач. Таксама з усмешкамі. Сёння мы, як і дамаўляліся, адпраўляемся ў дзіцячы парк і будзем прытрымлівацца парадаў Лесіка. А каб настроіцца на цудоўны лад, давайте паглядзім яшчэ адзін цікавы цудоўны мультфільм. Ну што, надышоў час развітвацца. Мы жадаем усім добрага дня і цудоўнага настрою. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!